Будзем мы такой імпрэзай адзначым гэты юбілей Юрыя Гуменюка. Ну, усе вы ведаеце гэту гісторыю, што здарылася з Юрыем Гуменюком у 13 годзе. Ён выпаў з 9 паверха. Па сённяшні дзень гэта гісторыя вельмі цьмяная. Я, напрыклад, ну, не асабіста, но я не магу патлумачыць прычыны, якія прымусілі Юру Гуменюка вот так вот развітацца з жыццём, ну, не пакінуўшы нейкае пісьмо, не зрабіўшы штосьці. Ну, Юра быў акторам, нават са смерці ён павінен быў зрабіць спектакль. Я так уяўляю сабе. Ну, было следства, следства паведаміла вынікі следства, што нібыта это адбылося самагубства. Ну, не ведаю, я думаю, з часам можа праясніцца это такая дзіўная гісторыя, а можа, і ніколі не праясніцца. Але развітваючыся з Юрым Гуменюком, я для труны сказаў, што, ну, я асабіста, як сябра, зраблю ўсё, што ад мяне залежыць, каб захавалася і спадчына Юрыя Гуменюка, і каб выходзілі кніжкі далей, ну і каб это імя не там штосьці там «Назови меня гением». І вот мы вырашылі, што самая выдатная назва на вот этой книге, ну, это полный сбор яго вершаў. Тут сядзіць сябр, яшчэ адзін сябр, Анатоль Брусевич, ён кажа, што ён ведае яшчэ іншыя вершы, якія тут не ўвайшлі. Ну, я ўпэўнены, што такія вершы ёсць, але я імкнуўся сабраць, ну, наколькі магчыма. Я папрасіў сваіх сяброў паглядзець усе публікацыі, ну, якія ў мяне ёсць. У мяне ёсць 100 лістоў да мяне, напісаных Гуменюком, і я эти лісты чытаў, і ён, калі недзе публікаваўся, он пісаў: «Вось пачытаю «Чырвоны змень» нумар такой, вот паглядзіце то-то, то». Я выпісаў усе гэтыя публікацыі, пра якія мне паведамляў, і прасіў іх знайсці. І мне фотакопіі і ксеракопіі этой публікацыі дасылалі, але это пераважна былі вершы вядомыя, якія траплялі ў ранейшыя кніжкі, і так я не вельмі то шмат знайшоў нейкіх новых вершаў з публікацый. Ну і вот эта кніжка выйшла, по-моему, это добрая кніжка, якая прэзентуе добра творчасць Юры Гуменюка. Але Юры Гуменюк быў не толькі паэтам, ён быў і публіцыстам, і журналістам, ну і в розных іпастасях ён выступаў. І я праз нейкі час вырашыў выдаць яшчэ одну кніжку з нарысамі і з такімі буйнымі вялікімі творамі публіцыстычнымі. Я ведаю, што ён вялікі нарыс друкаваў пра свой род, пра дзядоў. Он друкаваўся у такім перыёдыку, часопіс, у падляскім перыёдыку. І это на працягу, по-моему, нават 2 гадоў друкаваўся гэты нарыс. І самае цікавае, што калі я пачаў збіраць весь гэты нарыс па кавалачках, два нумара мы и так не могли знайсці никак. И была такая дырка в этом нарысе. Ну, и я уже думал, ну ладно, ну будем так друкаваць. І прыехаў дадому, і ў сваёй бібліятэцы знайшоў якраз два гэтых нумара, які мне даслаў Юрка Гуменюк. Разумееце, никаких нейкіх іншых, ну, нейкая містыка, а менавіта вось гэтых два нумара, якіх не хапала, чтобы быў поўны нарыс. І вось гэты нарыс я ўклаў, і, ну, я сабраў яшчэ такія, якія магчымыя буйныя творы, успаміны пра Андрэя Пяткевіча. І гэта пераважна былі тэксты з нашага твэлаўскага часопіса «Калосся», з часопіса «Правінцыі», які выходзіў на Беластоку. І, ну, з такіх вялікіх часопісаў, там «Крыніцы», напрыклад, там, дзе ён пісаў партрэты сваіх сяброў, пра Славаміра Адамовіча, пра іншых. І калі вот набліжаўся к 50-годдзе Юры Гуменюка, я, ну, задумаўся, што, ну, нельга было не выдаць кніжкі. Перавыдаць ягоныя вершы, ну, не было сэнсу, вот, как бы, оказывается, еще и книжки есть, можно их купить. А что выдать? Юра Гуменюк написал был роман, называется а? «Апостолы Нирваны». «Апостолы Нирваны». И, как бы, этот роман, я ведаю, состоял из двух частак. Першая частка друкаваўся у «Калосе», і нібыта была другая частка. Але недзе в 10 или в 11 годзе я весь час уговаривал Юру: «Отдай мне вот эту другую частку». А он мне говорит, что, ну, ведаеш, все, этой часткі няма. Я говорю: «Как няма?» А вот той компьютер стары мой сапсаваўся, яго уже немагчыма, я кагосьці этот компьютер камусьці отдал, вот, знікла как бы эта частка другая. Яна была толькі ў яго ну, в компьютере. Не ведаю, ці была эта частка, ці это был миф просто, он казал, что это была другая частка. Ну і выдаць кніжку з яго мастацкай прозы просто не хапала тэкстаў. Потому что вот «Апостол Нирваны», это сам по себе вот эта первая частка, якая друкавалася, невялікая. Ну і з яе кніжкі бы не атрымалася, да? І, ну, тады я вырашыў просто, што гэта павінна быць некая публіцыстыка, журналістыка. Да, і ведаючы, што Юра працаваў у газеце «Пагоня», то, ну, лагічна, што он там штосьці друкаваў. І калі я пачаў шукаць падшыўку, то я оказался руплівым захавальнікам гэтай падшыўкі, гэтай газеты. Ён перадаў іх Ярославу Іванюку, Іванюк вывесіў гэта на камунікаце. І то, на жаль, не ўсё мы спелі. Да, я так не ведаю, там просто такія прагалы былі. Я думаю, што можа, штосьці я і не знайшоў из-за того, что Ёсць у бібліятэцы. А? Усё ёсць у бібліятэцы. В библиотеке есть подшивка? Ёсць. Ну, я как бы Обновили? Не, ну там Дакладна, бо часам я не Выразаных там няма, яшчэ как это. Ну, значит, обновили. Ну, я так думаю, что у центральной, у этой национальной библиотецы павінна быть, потому что Ну, туды ж- Городянской. И в Городенской есть? Ну, это вельмі файна. Ну, а как бы, а мне с Белостока все-таки было складана потом в Городенскую библиотеку ездить и там збирать все. И я как бы вось пачаў праглядаць вот это вывешенное в интернете газету и выбирать там, что было б мне цікавае для гэтай кнігі. Ну і, ведаеце, я назбіраў всяких рэпартажаў, всяких карэспандэнцый. І для мяне было некаторыя рэчы, ну, вельмі цікавыя, і для мяне нават адкрыццё. Напрыклад, мне здаецца, вельмі цікавая падборка атрымалася всяких карэспандэнцый пра гарадзенскі клуб паэтаў. Ну, я ведаў, што, ну, была такая суполка паэтаў гарадзенскіх, якія там ладзілі супольныя вечарыны паэзіі. Ну, это такая цікавая старонка культурнага жыцця Гародні. І вось гэтай кнізе Юра апісваў гэтыя вечарыны, як это адбывалася, да, як прэзентавалася эта анталогія, якая выйшла у Беластоку іх паэзіі, як адбылася вечарына ў Менску. Ну, а ясна, што большасць, не большасць, а шмат тэкстаў ён друкаваў пра таварыства вольных літаратараў, пра яго дзейнасць. У 93 годзе мы, как с Юрой, галоўныя, да, заснавальнікі ТВЛ, мы ўтварылі таварыства літаратурная, і гэта была адзіная літаратурная арганізацыя, такая альтэрнатыўная саюзу пісьменнікаў, тады адзінаму, ну, якая была ў 90-х рэальнай. Бо тутэйшая это была просто такая суполка, да. Бумбамліт, они кажуць, што это не рух быў, да, а ТВЛ это была организация, якая мела сваю печатку, мела рахунак у банку, мела рэгістрацыю і гэтак далей. Ну, это была рэальная літаратурная арганізацыя, і такой яна і ўвайшла ў гісторыю беларускай літаратуры. Мела свой часопіс «Калоссе», мела там альманах «Ксеракс беларускі», мела сваю літаратурную прэмію «Гліняны вялез», праводзіла свае міжнародныя літаратурныя канферэнцыі. І этот успамін мне начитал Виктор Семашко, мой коллега. По-моему, это вельмі цікава паслухаць. Я падымаю свой келіх за Пагоню. Калі згадую пачатак нейкай агульнай, хай сабе нават нязначнай справы, дык у галаве міжволі ўсплываюць радкі з папулярнай у пачатку 80-х гадоў песні расійскага гурта «Машина часу». «Ты помнишь, как все начиналось?» Дзякуй Богу, гарэлка яшчэ мазгі не адшыбла, і самыя значныя этапы ў сваёй біяграфіі выдатна помню. Яны засталіся на відастужцы памяці, якую час ад часу даводзіцца пракручваць туды-сюды, каб атрымаць асалоду ад успамінаў. Пачатак з яйка. Шматгадовы раман з газетай «Пагоня» — адзін з найцікавейшых і экстрэмальных момантаў майго жыцця. Ён разгараўся і, не дасягнуўшы экстазу, затухаў, пасля зноў аднаўляўся. Пачалося ўсё з пагалоскі, маўляў, у Гародні ствараецца незалежная беларуская газета. Прыходжу да сваёй сяброўкі Лілі Сурвіла ў рэдакцыю штотыднёвіка «Маладзёжны кур'ер», самы пачатак 1992. А яна кажа: «Мае калегі задумалі беларускую газету стварыць, вельмі рэальна, пакуль таямніца, але гэта якраз для цябе, як што, дык паведамлю». Неўзабаве ва універсітэт, дзе я ў той час паўгода змагаўся з некаторымі выкладчыкамі цемрашаламі, якія хаваліся пад маскамі ідэалагічных прастытутак, завітаў спадар Мікола Маркевіч, тады дэпутат Вярхоўнага Савета 12 склікання. Ён і прафесар Іван Лепішаў вылавілі мяне проста на калідоры, каб запрасіць да супрацоўніцтва ў «Пагоню». Я адразу пагадзіўся, бо надарылася такая файная магчымасць спалучыць прыемнае з карысным. «Пагоня» не мела яшчэ ўласнага памяшкання і калектыву, таму рабілася ў рэдакцыі газеты «Перспектыва», якая тады часова спыніла выхад. У старой кватэры па вуліцы Маставой было моцна накурана і патыхала перагарам. Мне давялося працаваць з двума вядомымі ў горадзе пісакамі — Віктарам Бараноўскім і Аляксандрам Раманавым. Першы быў выконваючым абавязкі рэдактара «Пагоні», з ім мы адбіралі матэрыялы да друку. Другі ствараў крыжаванкі ды бясконца паліў «Беламор». За нейкіх 2 месяцы працы ў часовым творчым калектыве я шмат пра што даведаўся, нават падрыхтаваў першую «Пагоні» літаратурную старонку пад назвай «Майстроўня». Дамініканская 1 або Савецкая 10. Улетку 92-го «Пагоня» не выходзіла. Рэдакцыя разам з культурна-асветніцкім фондам «Бацькаўшчына» перабралася ў прасторнае памяшканне на рагу Дамініканскай і Савецкай, дзе зараз месціцца фотакрама «Кодак». Маркевіч набраў новы калектыў і галоўнае рэдактарства даў Сяргею Астраўцову. Ну а на пасаду адказнага сакратара прызначыў з маёй падачы Сяргея Лаўніка, якому надакучыў «Маладзёжны кур'ер». У якасці карэспандэнтаў прыйшлі працаваць Георг Астроўскі, Міша Карневіч і Алег Дук. Былі часы шушкевічаўскай адлігі. «Пагоня» рабіла першыя крокі, шукала ўласны твар на рынку прэсы і тачыла свае, пакуль яшчэ малочныя зубкі. Памяшканне, нягледзячы на досыць вялікую плошчу, вядома, не адпавядала рэдакцыйнай працы. Пакоі былі прахалодныя, праз іх сноўдала туды-сюды шмат непатрэбных людзей, якія штодня дурылі галаву. Засяроджаны і ўдумлівы Астраўцоў не мог пагадзіцца з такім станам рэчаў. Тым не менш удавалася неяк ляпіць газетныя палосы і стала падвышаць наклад. На пачатку 95-го, калі з'явілася кампутарнае абсталяванне і крыху абнавіўся склад рэдакцыі, Маркевіч зноў паклікаў мяне на працу. Гэта быў шанс авалодання кампутарам, і я яго выкарыстаў. Вялікі дзякуй Аксане Марцуль і Зміцеру Сіпіцыну, што навучалі. Усё нагадвала плаванне ў адкрытым моры. Кінулі — і плыві як можаш. Будзеш тануць — лямантуй, тады выратую. А палітычнае мора моцна штармелю сваю найдёт. Таму наш карабель плыў у неспакойным моры далей. Былі і сапраўды гумарыстычныя выпадкі, асабліва запомніліся прыколы майстра журналісцкіх утак Жора Астроўскага. Ён умеў падаць эксклюзіўную інфармацыю. То даведаецца, што ў танку пасяліліся бамжы, то што фабрыка мастацкіх вырабаў шые бронекамізэлькі для НАТО, то надыктуе Зміцеру Ціпіцыну рэцэпт прыгатавання пеніснага віна замест пеністага. Са з'яўленнем Віктара Рудніка і Уладзіміра Хільмановіча у «Пагоні» рэгулярна пачалі друкавацца спартыўныя навіны, конкурсы, прагнозы. У нетрах «Пагоні» нарадзілася і школа маладога журналіста, а жывапісец Алесь Сураў на старонках нашай газеты адбыўся як майстар палітычнай карыкатуры. Зрэшты, выпускаць «Пагоню» ў 95-96 годах пад сталым прэсінгам было нялёгка. У мяне здалі нервы, я пайшоў працаваць заглітам у тэатр лялек. Прымусовае перасяленне душаў. У 97-м пагроза высялення «Пагоні» з памяшканняў на Дамініканскай, Савецкай стала жахлівай рэальнасцю. Гвалтоўная акцыя ўладаў адбылася ў красавіку 97, калі журналістаў разам з абсталяваннем і мэбляю прымусова выкінулі проста на вуліцу. Да мяне тады прыехаў менскі сябра, празаік Вітаўт Чароўка. Але мы спазніліся на цырк на дроце і ўбачылі толькі пустыя пакоі. На падлозе валялася смецце, а скразняк ганяў у памяшканні пакамечаныя шматкі паперы. Узамен рэдакцыі прапанавалі тое, што яна мае сёння: рэзідэнцыю ў аварыйным будынку на Карла Маркса 11. Без вады, без прыбіральні, час ад часу вырубаюць святло і адключаюць тэлефон, існуе праблема з газетнай паперай. Тым не менш, газета ў такіх умовах выходзіла нават два разы на тыдзень і зараз выходзіць як 12-палосны штотыднёвік, мае сваіх сталых сяброў, аўтараў і чытачоў, удасканальваецца прафесійна і загартоўваецца, каб смела плыць па вірлівым моры ў будучыню. Пагоню не палохаюць гвалтоўныя перамены ветру і халодныя ці гарачыя хвалі, бо яна ўжо сцвердзілася ў часе і прасторы. Таму я паднімаю свой келіх за Пагоню. Юрый Гумянюк, «Пагоня», нумар 4, 500, 25 студзеня 2001 года. Ну, такія мастацкія рэчы, якія как бы мастацкі тэкст і вызначаюцца. Вот таварыства вольных літаратараў паўстала ў 93 годзе. Ну, это как бы был залаты час вольнасці, што мы маглі спакойна в гэты час ладзіць, напрыклад, міжнародныя канферэнцыі, мы іх ладзілі там в цэнтральных бібліятэках або нават музеі беларускага кнігадрукавання. І все гэта как бы, ну, для нас было легальна і не выклікала у нас ніякіх праблемаў, і такі быў залаты час. І вось і калі сёння кажуць, напрыклад, пра умовы з рухам бомбамліта, але на самой справе мы гэты бомбамліт как бы як дзяцей выпеставалі. То есть гэтыя бомбамлітаўцы ездзілі да нашай канферэнцыі, яны начыталіся этого расійскага і украінскага мадэрнізму. Да нас прыязджалі і Іздры, такія вядомыя, там і Баніфацыі, такія, это вядомыя паэты расійскія, мадэрнісцкія, якія прывозілі цэлымі валізамі мадэрнісцкія кнігі, і мы это практычна этого ТВЛцы удзельнічалі ў палітыцы. І калі мы стваралі сваю арганізацыю, мы адразу вырашылі, што, ну, мы разумелі, што прыйдзе час, калі все это скончыцца. За савецкім часам як было? Вы там пішаце кніжку, здаеце рукапіс, мастацкую літаратуру, чакаеце 5-6 гадоў там у чарзе, пакуль вас надрукуюць. Друкуюць кніжку і вам адразу выплачваюць грошы замежжа. Вінцэсь Мудроў працаваў і в рэгіянальным полацкім друку, а потом был карэспандэнтам Радыё Свабода. Ігар Сідарук был журналістам таксама і быў фотакарэспандэнтам сваёй рэгіянальнай газеты. Ну, практычна все. Я таксама працаваў журналістам і в рэгіянальным друку, был уласным карэспандэнтам «Віцебскага кур'ера» і працую на радыё «Рацыя». І вот все мы практычна былі журналістамі, і для нас как бы вось гэта журналістыка, ну, была таксама праява творчасці. І вось как бы вось гэта кніга і паказвае, ну, что для нас было журналістыкай, пра што мы пісалі і як пісалі. І для мяне, вот, калі я перагартаў эту падшыўку «Пагоні», ну, было здзіўленне, што Юра Гуменюк не пісаў нейкіх тэкстаў, якія ему не падабаліся. Вот я ведаю журналістыку, часам вот скажуць, вот я працаваў нават шматтыражцы будаўнічого трэста, вот кажуць мне: «Едь там будаўніцтва, там есть прораб, так, Пупкин, и возьми у него интервью». Ну, ты едешь и про этого прораба Пупкина, а может, он тебе абсолютно не падабаецца, может, он увогуле які вар'ят, а ты мусіш про яго написать нейкае, да? А я не знайшоў в «Пагоні» ніводнага тэксту, які бы Пад прымусам. Да, які бы быў пад прымусам, або гэта было написано не как бы не шчыра, да? Калі ён пісаў, напрыклад, пра мастакоў, он пісаў вот, пра Грыневіча, пра Якавенку. Ён увогуле любіў выяўленчае мастацтва, і вот мы ведаем зараз, калі мы забіралі архіў ягоны, што там знайшлося шмат ягоных малюнкаў. Правда, спадарыня Алла? Да. То есть ён любіў маляваць, магчыма, калі б склалася нейкі інакш ягоны лёс, он, магчыма, мог стаць быць і мастаком, да, і там пайсці вучыцца далей. Не ведаю, хадзіў ён у нейкія студыі, за студыі ці не хадзіў, але мастацтва он вельмі любіў, і не ведаю, як ён ці хадзіў у майстэрні, хадзіў, напэўна, ў майстэрні. Яшчэ як хадзіў. Да, вось хадзіў у майстэрні, і Ні воднага вернісажу не прапускаў. Да, ніводна, і пісаў пра эти Ну, вернісажы, руку да. любіў казаць. І просто я вот, для мяне, правда, было здзіўленне. Я не ведаю, якія функцыі выконваў Гуменюк по той газеце, ці быў он там, ведаеце, ёсць такія в газетах заўсёды ёсць журналісты на побегушках, вот штосьці адбываецца, яго паслалі там, напиши про гэта, зрабі гэта. Я не ведаю, может быть, ён, я не ведаю, может быть, он был тэхнічным нейкім работнікам, да, а пісаў только, што ў яго на душы было, што яму было блізка, што яму было дорага, пра кагосьці, ну, пра блізкіх яму людзей, пра блізкія ідэі і пра то, што яму блізка. Але вот для мяне гэта было здзіўленне, як быццам бы чалавек пісаў тэксты, ведаючы, што праз нейкі час это все паднімуць, это все прачытаюць, і ці будзе ему сорамна там. Да, і будзе его за ягоныя тэксты сорамна яму ці не будзе яму сорамна. Ведаеце, што, ну, Часто заходзіў у майстэрню, пасядзець, пагаварыць, узяць інтэрв'ю, нават не толькі па справе, па рабоце браць інтэрв'ю, а так просто. Таму што ён з усімі, так сказать, быў у кантакце, добра ведаў мастакоў. І вось, як я сказал, ён не прапускаў ніводнага вернісажа, таму што ён вёў эту рубрыку. Вось, у Пагоні культурнае жыццё Гародні. І чым адметныя яго рэпартажы вось, з вернісажаў і ўвогуле это самае, там, з тэатральных прэм'ераў, тым, што яны вось, ішлі ў разрэз з нашай такой беларускай крытыкай, которая як пра нябожчыка. Альбо добра, альбо ніяк. Вось. У яго ўсё ж такі крытыка была крытыкай. Там была такая, былі і станоўчыя моманты, і была крытыка даволі такая дзёрзкая і не заўсёды прыемная для, напрыклад, там, аўтара вернісажу альбо рэжысёра тэатра. Ну, это была сапраўдная крытыка вось, у традыцыях нармальная, это самое, не ведаю, Нью-Йорк Таймс, которая, калі пахваліць там які-нибудь спектакль, то гэты спектакль ідзе ў жыццё, і ў яго, а калі там паставіць бо спектакль па пяцібальнай сістэме, я ведаю, не ведаю, як вернісажы, то яго не заўсёды было 5 балаў ставілася, бо звычайна ў беларускай мастацкай крытыцы вось, заўсёды яна станоўчая, вось, заказная, скажем. Это самое, ты меў рацыю, калі сказаў, што Гуменюк пісаў толькі тое, што яму падабаецца, і заўсёды это было шчыра, заўсёды ад душы, і таму і крытыка была такая канструктыўная, скажем так, станоўчая. Я думаю, ніхто на яго не крыўдзіўся занадта, таму што, ну, это было вось, даволі шчыра, і я думаю, эта крытыка паўплывала на аўтара ў некаторай ступені і дапамагла яму нешта змяніць. Ну, вось, што я хацеў сказаць. Як верш гурт Дыяген, я ўжо часта кажу пра тое, што ён узнік значна раней за той жа Бумбамліт, раней за іншыя цікавыя рэчы, якія потым па розных кутках Беларусі пачалі ўзнікаць. Я маю на ўвазе нейкія такія фармальныя, нефармальныя творчыя суполкі. Справа ў тым, што тут у Гародні спачатку на базе музея Багдановіча, вот, на базе універсітэта, адначасова на базе батлейкі, вот, якую атрымаў спадар Таранда. Вот, на гэтых платформах сапраўды збіраліся цікавыя творцы, людзі, паэты і не паэты, вот, і рабілі тое, чаго не было. Вот сёння сапраўды Ужо і ні Юры няма, ні Эціка Масько няма, ні Андрэя Пяткевіча. Вот ёсць Юра Пацюпа, з'ехаў у Менск. Вот неяк так сумна стала. А на той час, глядзіце, пры універсітэце і была газета «Гродзенскі універсітэт», і там дадатак літаратурны «Кола». І там друкаваліся, усе друкаваліся. Я друкаваўся. Вось, і Алесь друкаваўся, там і з Менску друкаваліся, потым усе сталі слыннымі паэтамі, перасталі ўжо вершы пасылаць. А тады вот платформа, потым перадача, якую вёў на радыё Юра, «Кантэкст». Вот, таксама ж усе слухалі. Не было раней там інтэрнэту, не было нічога. Можна было паслухаць вот, там і пра літаратуру, не пра літаратуру, пра ўсё было. І вот цяжка сказаць, што тут былі ўсе такімі сябрамі. Вот. Таму што, скажем, ідзем з Юрам на піва, напрыклад, так? І ён кажа: «Ты ведаеш, там Эдзік такую вот ерунду нешта там зрабіў, там Пяткевіч, што я зрабіў», потым ідзеш з Эдзікам, ён кажа, там Юра нешта такое, так, але, в прынцыпе, все былі сябрамі, інакш бы не выйшла бы эта кніжка «Лабірынты прывіднага замку» в Беластоку. Вот, сабраліся, вот, там сем аўтараў вот, увайшло ў эту кнігу. То бок, сапраўды, было, што нас трымала. Вот, Гародня нас трымала. Вот, новы погляд на літаратуру. Ну, ясна, я там быў яшчэ такім школьнікам, яшчэ, можа быць, не было тых правоў, вот, якія былі ў старэйшых сяброў, але гэта толькі першыя некалькі гадоў. Потым як бы я таксама ўвайшоў у эту плынь і таксама стаў друкавацца вот, і ў «Калосе». І нават анонс быў, што будзе кніжка, Але не але разумею, так кніжка і не чаму, выйшла. чаму так здарылася, я не магу зразумець. А ты рукапіс дасылаў свой? Все даслаў, нешта там праляцела, а потым кніжка эта выйшла. Цікава, хоць я ні аднаго дня не працаваў там на штаце, але фактычна цягам 9 гадоў я ўдзельнічаў і ў планёрках, і ў рэдакцыйнай працы, фактычна кожны дзень там бываў, і як бы з Юрам Гуменюком, можа, там і пазнаёміліся, а можа, ў тэатры, цяжка сказаць, не так асабліва блізка ўжо мы не сябравалі, але перасякаліся досыць часта, я больш сябраваў з Юрасём Пацюпам, можа, з сілу трохі ўзросту бліжэйшага, хоць розніца невялікая была з Юрам. Ось, ну, таких асаблівых, таких цікавых гісторый цяжка прыгадаць у рэдакцыі, можа быць, не было такой супольнасці, ўжо каб нейкія агульныя імпрэзы. Разам з тым была такая атмасфера вельмі жывая, вельмі часам, можа быць, анархічная нават у сілу пэўных акалічнасцяў і асобы рэдактара, вось што нумар рабіўся ў апошнія там хвіліны, секунды, і все гэта трэба было набраць, паспець, а мы прыносілі аркушыкі, пісалі ад рукі, першыя кампутары пазней, як сёння гаварылася, з'явіліся, і нашы машыністкі набіралі это все уже на першых кампутарах нават калі, а мы і факсамі часам дасылалі, вось, і нам прысылалі. Але была атмасфера вольнасці вось гэтай, то есть не было такога, што нейкія жорсткія рэдакцыйныя заданні, вось, і як бы творчасць там прысутнічала. Мы тут з Анатолем напярэдадні пачатку імпрэзы сённяшняй размаўлялі, колькі там творчасці, колькі такое рамесніцтва. Ну, я думаю, што многія, бальшыню, так як Алесь сказаў, публіцыстычных матэрыялаў Юры, іх можна назваць творчымі альбо рамесніцтвам высокага гатунку, таму што ён валодаў словам. Тады трэба сказаць, што яшчэ Гарадзенскі універсітэт, гуманітарныя факультэты навучанне давалі на пэўным роўні дастаткова высокім, і Юра ж валодаў польскай мовай, як вы ведаеце, і беларускім словам валодаў, адрозненне ад многіх калег тагачасных і тым больш сённяшніх. Это сёння уже журналіст, калі 2 гады папрацуе, то ўжо все мэтры, майстар-класы даюць, уже семінары праводзяць, навучанне і так далей. А тады як бы працавалі словом. Ну, яго любілі рэдакцыйныя дзяўчаты, яго любілі, вось, і сябра. Ось, можа быць, вось, беда такая, што, можа быць, не хапіла яму яго бліжэйшых сяброў, ось, такіх як Алесь, побач у пэўны перыяд, у той апошні перыяд. Ось, можа быць, тому што цяжка заўсёды з боку бачыць, ну, надломнікі, відаць, агульны быў, абазнаны ў культуры, у сусветнай культуры, і гэта было і дзякуючы, я ще раз скажу, університету тагачаснаму купалаўскаму, і таму, што адчувалася, што чалавек вельмі шмат чытае сам, рознай літаратуры, рознага кшталту, поэтому так перыядычна на нейкія такія тэмы мы размаўлялі. Вось. Ну, шкода, конечно, што сёння такі сумны юбілей, паэты вось так вот заўчасна адыходзяць. Многія, на жаль, паўтару гэты лёс. І Юрый Гуменюк, такі гарадзенскі дэндзі, якога ўсе ведалі ў яго капелюшах, у марынарках. Такіх адметных, вось, які любіў цытаваць нешта такое цікавае заўсёды. Ну, чалавек культуры, якога Гародні, конечно, Они не як? хапае. Люди жили в своем доме, хата была, или палац, или там сядзіба нейкая. Оно все аккумулявало там фотаздымкі, там нейкія архівы, листы, все это збіралася. А сёння як это бывает? Дети разъехались, бацькі памерлі, кватэру продали, все выкинули на сметніцу, новый гаспадар выкинул все на сметніцу, и все. И я адразу, как только это здарылася, у меня есть добры знаёмы, які працуе ў архіве гісторыі беларускай літаратуры, это славуты паэт і архівіст Виктор Жыбуль. Я с ним адразу сказал, что трэба стварыць фонд Юрия Гуменюка в этом архиве, и что магчыма, і пачынаць паціху збіраць это. І калі вот адбылася, я вот не памятаю, как это адбылося, мы с Мажэйкам поехали к маме першы раз. Юрий, ну, после смерти першы раз, потому что я так маму добра ведал, я и ночевал несколько разоў у Юры, як ехал, кудысьці мы ехали, там спыняўся у Юры, і маму яго ведаў. І мы приехали до мамы, и вось пачалі казаць, что, ну, трэба, как бы, ведаеце, захаваць штосьці, дзе там рукапісы, дзе там што у вас, ну і часопісы. І яна просто подняла канапу, и вся канапа была услана там паперамі, книжками. Мы там назбіралі, что это можно было, и книжки забрали, потому что, ну, кому это там и часопісы были, Колосья наши там были, все. И тогда мама Юры, я памятаю, все до меня казала: «Ну возьми что-нибудь, Юры, может, кашулю». Я кажу: «То это будет мне, говорит, спадніца, не кашуля, якая кашуля? Ну хоть папружку возьми». А потом: «А может, ты капелюш возьми ягоны». Ну, я кажу, что, ну, капелюш, ну, я не ведаю. А я кажу, капелюш як добрая рэч. Капелюш мы заберем в музей, потому что, ну, это ж такая культовая рэч, Юрин капелюш, да, чтобы он не забыл в музее. Причем музей часам любит, меня просит, чтобы мы знайшлі нейкія, ну, адметныя рэчы пісьменніка там. Вот, потому что экспозиции им трэба рабіць, ну что там, асадка, это глебки там, или машинка друкарская, какая-нибудь, еще что-нибудь, такие рэчы патрэбны. Ну а капелюш Юры, это, конечно. А, и был еще такой у яго капелюш такой соломяный, таксама, да, такой, таксама этот соломяный капелюш, нібыта трапіў уже, да, в этот музей. Ну и она тогда мне, мама, кажа, что, ну а возьми хоть вот портрет Юры. А у Юры был портрет, які намаляваў Алесь Пушкин. Да, это ягоны портрет. И я кажу: «Вот портрет, то я заберу. Но это. Але как бы я зараз еду в Польшу, а вот как бы, когда буду уже в іншы бок ехать, то я его заберу и завезу домой». Ну и так атрымалася, что уже портрет забирала спадарыня Алла, и она уже там уже апошнія рэчы забрала, частку архіва, які, і аказалася, што в архіве знайшліся і малюнкі Юры. Ён любіў маляваць, оказывается, з дзяцінства маляваў, і сшыткі з першымі вершамі, якія пісаў еще па-расейску. А практычна большасць беларускіх паэтаў пачыналі пісаць вершы па-расейску, вот, і там эти сшыткі знайшліся з гэтымі вершамі. Ну, іншыя розныя паперы, і таксама трапіла все в музей, і музей беларускай літаратуры, гісторыі беларускай літаратуры, есть адмысловы отдел, там архив, который и прысвечаны Юрию Гуменюку. Сёння выданне «Новая газета» выставила стары артыкул, не артыкул, як это может быть, не артыкул, а пытанне такое, якое Татьяна Будович провела, и там она пытала мяне, Анатоля и Игоря Сидорука относно Юру Гуменюка. Сегодня висит этот артыкул, у них на першай старонцы, они его обновили. И вот я сегодня раніцай еще раз уважліва это перечитал, что мы там казалі про Юру, и вот мне спадабалася, як Анатоль некоторые рэчы там казаў про Юру, и она пытается, вот, ну, а какая трагедия, вот, что трагедия? Я кажу, что, ну, я на самой справе тут вялікай трагедии тут не бачу, потому что Юра, як поэт, реализовался. То есть, дзякуючы таварыству вольных літаратараў, пра што все папярэднія кніжкі выходзілі яго без цэнзуры, мы іх выдавалі в Полацку. Они, вот как ён хацеў быць такім паэтам, якім ён хацеў, якім сабе ўяўляў, он такім і адбыўся. Ведаеце, потому что мастацкая літаратура, калі кніжку Я памятаю, мне раілі, як кніжку падаваць туды. Першы верш павінен быць пра лінію, пра парту. Его назвали «Паровозик», чтобы кніжка прайшла наперад. Да, першы верш «Паровозик» был. Потом они рассказывали, как наступныя вершы быть, якія павінны быць, як это укладаецца кніжка. Ну, сказал: «Ну, здрасте», я кажу, «ну, что это за кніжка будет такая?» И так вот, Юра праз эти паровозики не прайшоў. Юра прайшоў праз тое, как он сабе уяўляў сам, асабіста. Да? И все эти кніжкі, и «Водар цела», и все іншыя кніжкі, это ягоныя книги, ну, как бы от сердца и души. Вот, как бы вот. И в этом сэнсе он адбыўся як паэт, якім ён, ну, які ён ёсць на самой справе. Да? А вот Анатолий сказаў, што у Юры Гуменюка яшчэ была талент даследчыка, даследчыка літаратуры, там, і вось гэта якраз то не адбылося. То, ну, напэўна, быў талент. Вот спадар Владимир казаў, што ён быў вельмі начытаны. Я разумею, чаму это быў начытаны, таму што ён ведаў польскую мову, он ведаў шмат літаратуру, он чытаў па-польску, да, і в его дома якраз то шмат і часопісаў было польскамоўных, і кніжак польскамоўных, ён слухаў радыё польскамоўнае, то есть как бы ён был арыентаваны все ж таки такую, і гэта ягоная арыентацыя на заходнюю культуру, на польскую літаратуру вельмі адчуваецца ў яго паэзіі, таму што яго паэзія абсалютна не падобная. Калі вы нават мяне запытаеце, а да каго паэзія блізкая, там, з кім можна яго параўнаць? Ну, я не ведаю. Ну, са Славамірам Адамовічам можна такое параўнаць. Бо ў яго вельмі ёсць шмат вершаў з такого палітычнага зместу, і ясна, такі паэт у сённяшняй нашай сітуацыі, ну, не можа быць, ну, как бы нейкі в мейнстрыме нашай такой культуры, а может быть, недзе там в андеграундзе, в нейкім, где он был в этом андеграунде, он пакуль што там застаецца. Але з часам, ну, этот андеграунд, я думаю, переразмяркуецца. Да. Кто был в андеграунде, тот будет на версе. Да. Ну, потому что такі час. Так, это просто, это как бы по-іншаму просто не может быть. І мне вот цікава, дарэчы, в этой кнізе ёсць ягоны вялікі даклад пра найноўшую постмадэрністычную літаратуру, якую ён падрыхтаваў для ТВЛаўскай канферэнцыі, он называется «Постмадэрновы прарыў і пачуццё дыстанцыі ў беларускай літаратуры напрыканцы 80-х, пачатку 90-х гадоў». І гэта, ну, такі, скажу, навуковы. Юра Аспасюк, правда, меня выказвае крытыку, што он там, ён яму даваў матэрыялы, і он ведае, адкуль што матэрыял. Ну, так любы как бы даследаванне базуецца на нейкіх матэрыялах. Ясна, што он там скарыстоўваў матэрыялы, але з іншага боку ён, ну, не піратнічаў з гэтымі матэрыяламі, там ёсць спасылкі. Калі ён, ну, спасылаецца на нейкія матэрыялы, там ёсць спасылкі, навуковыя спасылкі. То есть это абсалютна навуковы даклад. І мне вот цікава, Алла Петрушкевич, спадарыня Алла, таксама может згадаць пра Юру Гуменюка. Я не памыляюся, гэта ў нас трэцяя імпрэза пасля таго, як Юры не стала. А як Одна ён быў, імпрэза была вам вельмі памятная, я памятаю. А як ён быў, не было ні адной імпрэзы. Наколькі я ведаю, ён ніколі ніякіх прэзентацый асабліва сваіх не рабіў. Вот это дзіўна. Такой же масовай. І што, і кніжкі свае не прэзентаваў у Гародні? Я не памятаю. Рабіў, ён рабіў прэзентацыі. Толькі вось лабірынты. Бачыце, гэтыя лабірынты ў мяне былі выпалі тады. Вот яны паўсталі, такая школьная кніга. А ў мяне яны сышлі недзе, таму што ў мяне пачалася зусім іншая эра ў маім жыцці, і мне не да якіх добрых кнігаў тады справы не было. І гэтая кніга да мяне трапіла праз 10 гадоў, дзякуючы Анатолію, які мне яе падараваў. І тады ж я напісала артыкул пра гэтую кнігу, ён быў надрукаваны, і я яе звязваю менавіта з Юрам. Ведаю, што і прадмову напісаў Юрась, і што ўсе яны разам працавалі, але гэтая кніга для мяне Юра. І калі яго не стала, тыя Так она называется «Радком Юрыного верша». Так, і назва, і ўсё неяк там ён. І мне падаецца, што тыя ілюстрацыі, якія ілюструюць гэтую кнігу, там фотаздымкі гарадзенскія, гэтых лесвіцаў, клеткаў, гэтыя, і неяк па-рознаму кожнага паэта прэзентуе гэтыя ілюстрацыі. Мне таксама здаецца, гэта ён, гэта ягоная. Усе мы неяк думалі, што тады здарылася. Усе мы імкнуліся разгадаць гэтую. гэтую загадку. Напэўна, дарэмна. Але вот хочацца ведаць, чаму гэтак. І я таксама паспрабавала гэта зрабіць у вершы. Ведаеце, пра што я шкадую? Зусім не пра тое, што рана адляцеў, захацеў і адляцеў, а пра тое, хто сёння тут. Вось калі была першая імпрэза, у гэты ж дзень, у дзень нараджэння спадара Лесі, гэта было ў крызе, калі вы таксама прыязджалі, памятаеце, першая імпрэза, калі была мама і яе слёзы, гэта адзіная імпрэза, калі мама здолела прыйсці. Вось тады была амаль уся група з філфака, з беларускага аддзялення. У іх душах нешта засталося, праўда, Аліна, з той сустрэчы, праўда? А сёння ні аднаго чалавека, ні са студэнтаў з філфака, з беларускага аддзялення, ні з выкладчыкаў з беларускага аддзялення. Таксама тут няма. І адпаведна, калі мы там працавалі у курсе гарадзянскай літаратуры, натуральна, быў і верш гурт «Дыяген», і ўсе гэтыя постаці, якія засноўвалі гэты верш-гурт, і, натуральна, Юра, усё гэта было ў кантэксце. Усё гэта вывучалася студэнтамі, пра ўсё гэта гаварылася. А сёння я ведаю, што фактычна гэтых імёнаў няма. Вось што ненармальна, вось што недарэчна, што, канешне, з андэграунда, з таго, што сёння недзе схавана, яно стане калісьці класікай. Хай гэта будзе не класічная класіка, але гэта будзе класіка. А калі гэтае сёння прыйдзе, калі гэтае заўтра прыйдзе, і ці прыйдзе яно? І я так думаю, што яно прыйдзе, калі такія імпрэзы будуць адбывацца. Няхай вельмі маленькія, няхай нас вельмі мала, але кожны з нас як сведчанне таго, што гэта было. І таму дзякую вам. З Юрам на той сустрэчы у Пакутні, которая адбывалася ў гарадскім доме культуры, вялікай зале, было шмат народу, і выступалі все наши беларускія маладыя паэты, якія былі запрошаны. І Юра на той час адзіны быў, хто чытаў свае вершы на рускай мове. Мала таго, ён нават вялікі аўтограф пакінуў мне таксама на рускай мове. Магчыма, пад уздзеяннем Паходні ён неяк больш перайшоў все-таки на мову беларускую. Я зараз, праглядаючы часта фотаздымкі, мне даводзіцца іх праглядаць, таму што архіў патрабуе апісання, кожная здымка. Я сустракаю здымкі Юры, я думаю, і гэты вельмі добры, і гэты вельмі добры, то есть іх у мяне тысячы, конечно. Юры там не так шмат, але вот і прэзентацыя, калі правінцыя адбывалася на Карла Маркса, і мы пасля І ў гэтай кніжцы ёсць якраз пра гэта. Гэта ёсць, можа, так. І ў карчме там сядзім разам, Юра, ну і в іншых месцах. Вось. І тут рэзультатныя бібліятэкі, это былі апошнія дні, калі мы там былі. Юра прыходзіў з паэтамі, з бандытамі, таму што яму патрэбна было вывучаць некае іхняе жыццё, пра іх пісаць. Ну, я так сказаў, нейкі чалавек, які сядзеў, і нейкі вопыт трэба Юру было пераняць, каб нешта выказаць. Я так зразумеў у той час. Вось. Ну, мы надта блізкімі сябрамі не былі. Шкада, конечно, но Юра працаваў у тэатры, што-то ён там рабіў у тэатры лялек, і таму часта заходзім і ў Батлейку. Мы пазнаёміліся, тады у Юры акурат была сустрэча са Славамірам Адамовічам, тады Славамір Адамовіч вяртаўся акурат у Беларусь, і мелася быць інтэрв'ю. І я яшчэ тады падумала: божачкі, сёння я пазнаёмілася з двума проста паэтамі. Гэта ж нейкая гісторыя мары, тады вучылася на другім курсе у Гарадзенскім універсітэце славянскай філалогіі, і думаю: божа, ну што гэта, проста нейкі цуд. Я думаю, зараз перада мной будзе сядзець яшчэ і Славамір Адамовіч, і тут, значыць, Юрка кажа: слухайце, маем час, давайце трошкі зробім спацыр па Варшаве, па гэтым замку. І вось чамусьці нам прыйшла такая ідэя проста неяк там папазаваць, зрабіць нейкія цікавыя, смешныя фотаздымкі. Ну, штосьці мы скарысталіся з гэтым момантам, шмат успамінаў, і з гэтага часу, таго моманту у нас з Юрам такая нейкае сяброўства атрымалася. Я быў пэўны час, калі падпрацоўвала на Новым радыё, не на Новым радыё, а на Еўрарадыё. І Юра таксама працаваў на радыё Рацыя. І вельмі часта мы сустракаліся з ім. па справах такіх працоўных, але здаралася, напрыклад, нейкі зрабіць спацыр, напрыклад, па парку. Нам зноў жа такі пасля нейкія імпрэзы альбо нейкія інтэрв'ю ці вечарыны нам давалася нейкі момант з ім паразмаўляць. Таму гэта было заўсёды такія жывыя размовы. Так, Юра вельмі шмат любіў цытаваць, і нават мне падарыў свой адзін зборнік. Таму «Вуліца дзікіх архідэяў», мне здаецца, так? Тыгровых архідэяў. Так, таму нейкі кавалачак у маім жыцці, звязаны з Юрам Гуменюком, у мяне ёсць. Я не магу сказаць, што гэта былі вельмі такія трывалыя сяброўскія адносіны, але ўспаміны і сёння, што я тут знаходжуся, гэта, канешне, дань яму памяці. Не в мейнстриме яны нашей культуры все равно, да, ни на экране, ни в галереях, нигде в іншым месцы. Але как бы то, что есть уже напрацавана, уже немагчыма. Яно можа быць пакуль што в архівах, в бібліятэках захоўваецца. Но захоўваецца, і дзякуй Богу, що захоўваецца ў нашай памяці, бо то, што адбываецца, адбывалася в нашай памяці, застаецца, да? І я заўсёды у всіх прашу і угаварю пісаць успаміны, мемуары.